good beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our goals to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night with the fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night with the fun. We're up all night to get lucky. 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 The present has no ribbon. Раней гэта было край. Як пацверджанне, думаю, што ўсе вы ведаеце, што вось там далей за нашымі спінамі ідзе вуліца Гарадскі вал. Ідзе экскурсія таямніцы вуліцы Падгорнай ўжо другі раз, яшчэ 2 разы наперадзе. Вось і шмат розных іншых цікавых кропак, месцаў, якія можна наведаць і паглядзець. Ёсць надзея, калі гэта сапраўды створыцца такую пешаходную, я прынамсі мару пра тое, што калісьці Карла Маркса ўсё ж такі зробіцца пешаходнай вуліцай з такімі маленькімі укромнымі кавярнямі, з рознымі падзеямі прыемнымі, з людзьмі цікавымі і наблізіць нас да еўрапейскага гораду, нас не наблізіць, а проста падкрэсліць тую еўрапейскасць, якая ўжо ўласцівая гораду Мінску.